Беларусь захоплена беларусамі. Турэмная этыка. Так, але што мы будзем з гэтым рабіць? Зараз вы затрымаюць, трэба з'язджаць. Што вы там у сваёй Польшы сядзіце на камфорце? Слабоумие и отвага. Мы гэта абмяркоўвалі 3 гады таму. Ё-маё. Некае гаданне на таро. Такі расклад магчымы. Моя мэта была паляпшэнне жыцця ў Беларусі. Верыш у поспех, але не трэба гэтага рабіць. Я бы не зарабіла гэтага. Ужо Плюсую. все ў турме. Ну, няма пра што размаўляць. Далей. Прывітанне, сябры. Я Женя Сухак, і вы глядзіце ток-шоу «Мне таксама не падабаецца». Апошнія дні беларусы шмат спрачаліся пра тое, ці варта заставацца ў краіне тым, каму пагражае турма. Стаўце лайк гэтаму відосу і пішыце вашы меркаванні ў каментарах, бо сёння мы абмяркоўваем гэту гарачую і важную тэму. І сёння абмяркоўваць са мной, ці окей гэта заставацца ў Беларусі, калі табе пагражае турма, калі табе пагражае небяспека, і ці окей асуджаць тых, хто не з'ехаў, будзе Кацярына Барушка, сувядоўца ток-шоу «Ноч з Чалым», Тарас Тарналіцкі, журналіст, Вітанкі. і стваральнік бараў «Карма Крю» Киеве ў Варшаве Глеб Кавалёў. Йоу. Прывітанне, сябры. Вітаем. Ну, як вы разумееце, нагода, з якой мы будзем гэтую тэму абмяркоўваць, гэта гурт «Нізкіс». І тая хваля абмяркоўвання, якая стварылася пасля таго, як гурт «Нізкіс» затрымалі. Што вы лічыце, чаму менавіта зараз? Чаму? Я могу пачаць тады. Пачынай. Мне адчуванне, што ўсё гэта распачалося праз медыйнасць. Ну, зразумела, тут уже Нізкіс не першыя, каго затрымліваюць. Быў ужо турбэнд, які атрымалі ўжо такія неверагодныя срокі там па 8-10 гадоў. Таму зараз гэта такое вяртанне, гэта, ведаеш, такая была першая хваля, а гэта ўжо другая хваля. І яна так моцна накрыла, плюс гэта так трапілася падчас таких і святаў, і ўсе былі дома і маглі гэта абмяркоўваць, і гэта все так склалася, што вылілася ў такі вялізны срач. Не вельмі прыемна было за ўсім гэтым сачыць, насамрэч, але ну, тэма вельмі важная, таму што яна спее ўжо не першы год. Прынамсі, з 2021 года я сачу там не толькі за музыкамі, за іншымі там і палітыкамі, і за кінематаграфістамі, таму што вось пішу пра гэта. І ўсіх узнікае пытанне, што трэба рабіць? Што, ну, як сябе паставіць у гэтай сітуацыі, таму што гэтае пытанне, ну, магчыма, вось там застацца ў Беларусі ці з'ехаць, ну, напэўна, такое краевугольнае у нашай сітуацыі. Таму... Ну так, я ж таксама падумала, што мы гэта абмяркоўвалі 3 гады таму, мы абмяркоўвалі гэта 2 гады таму, і хто бы мог падумаць, што ўжо там 3 гады з беларускіх пратэстаў, а мы ўсё абмяркоўваем, ці нармалёва з'язджаць, нармалёва заставацца. Ну што, у вас вы што-то хочаце дадаць, у вас ёсць нейкія... Мне падаецца, што тэма беларускі срач — гэта такая стыхія, якая не вельмі падпарадкоўваецца нейкімі законамі логікі, яно просто часам вось накрывае беларускі інтэрнэт. Так, і, ну... Канешне, і таму, што беларусы праймаюцца гэтай тэмай, бо яна проста вельмі актуальная і важная. І мне здаецца, насамрэч, нават як бы не сумна было мне назіраць таксама за ўсім гэтымі дыскусіямі, але яны сведчаць аб тым, што нам не ўсё роўна. Не гледзячы на тыя 3 гады, нам ўсё роўна баліць, нам ўсё роўна гэта важна. Давайте паглядзім, вось я зараз зайду у Spotify, напрыклад. Я не слухаю групу «Нізкіс», але здаецца, што, ну, не шмат людзей могуць сказаць, што мне гэты гурт не падабаецца, гэта лайно нейкае. Шмат каму падабаецца. Таму, калі табе штосьці канкрэтна асабіста падабаецца, і ты сам слухаў гэты гурт, ну, 44 тысячы ў месяц. Гэта дастаткова. Для беларускага гурта гэта, ну, добры паказчык. Так, і таму гэта, канешне, будзе выклікаць шмат эмоцый ва ўсіх. Ну, дарэчы, напрыклад, для мяне таксама я не сачыў і не сачу
за гуртом Ніцкіс. Але, ну, я, конечно, быў упэўнены, што яны ўжо давно з'ехалі, тому што, ну, як бы туры по Еўропе дакладна, там я бачу шмат у каго ў інстаграмах, і нават, ну, як бы у нашым бары заўсёды, калі адбываецца вось такі, як бы, канцэрт нейкага гурта з Беларусі, ці нават, ну, там, я не ведаю, гурт парнафільмы, там, напрыклад. Гурт са зразумелай пазіцыяй, які з самага пачатку вайны адэкватна, нармалёва, як бы, нават праз свае соцсеткі даносіць сваю пазіцыю. У нас у бары звычайна адбываецца як бы аўтар-паці як бы канца. Бывае так, што і музыкі заходзяць. Ну, часцей за ўсё гэта проста людзі пасля канцэрта, яны хацяць яшчэ там піўка дзесьці выпіць, там паразмаўляць пра тое, што яны толькі што пабачылі. І, ну, канешне, вось, чым больш слухачоў і чым больш як бы пазітыўнага фідбэка ад нейкага чалавека ці ад нейкага феномена, тым больш, ну, суму і негатыўных эмоцый будзе выклікаць вось чарговае затрыманне. І, ну, як бы пытанне этычнасці ўжо і абмяркоўвання гэтага ўсяго, тым больш у соцсетках, гэта, канешне, вельмі важнае пытанне. І нават тое, што мы тут зараз будзем гэта ўсё абмяркоўваць, ну, гэта ж ток-шоу, окей, оно пра тое, каб абмяркоўваць, але, ну, пытанне этыкі вельмі патрэбна, ну, як бы на першае месца ставіць. Я б дадаў яшчэ, магчыма, што чым далей будзе разгортвацца сітуацыя, ці дакладней яна будзе не вырашацца, і чым болей будуць трапляць медыйныя такія людзі ў абарот карнай сістэмы, тым больш будуць вось гэтыя срачы, таму што, ну, все нібы разумеюць, што Ніцкіс там ці іншыя людзі, якія там неяк сябе праявілі ў 20-м годзе там з палітычнага боку, яны ўжо выехалі, яны ўсё ўжо разумеюць. А тут нібы адбываецца так, што яны застаюцца, і ўсе так у шоку. Што адбываецца? Чаму яны засталіся? Чаму яны падвергліся вось такой рызыцы і сябе, і там сваіх блізкіх? Ну, можа, гэтых спрэчак стане часам не больш, а менш, таму што мы ўсе, напрыклад, вось зараз навучымся чамусьці. З'едзем. Не, ну мы, напрыклад, чамусьці навучымся і зробім нейкія высновы аб тым, што, як вас сказаў Глеб, пра этыку, да, што гэта этыка наша новага беларускага часу. Да? Этыка, ну, такая турэмная этыка, на жаль. Але нам, ну, трэба нешта з гэтым рабіць і неяк гэта зразумець. Ну, вось, напрыклад, асабіста вы, менавіта вы, калі вы чытаеце навіны пра тое, што такія навіны трапляюць, вельмі шкада, але ўжо часта ў наша інфаполе. Калі вы чытаеце навіны, што хтосьці з беларусаў знаходзіўся ў Польшчы ці за мяжой вяртаецца ў Беларусь і яго затрымліваюць, што вы адчуваеце ў гэты момант, калі вы думаеце пра гэтага чалавека? Ну, спачуванне, пры тым, што як бы я не вельмі рацыянальны, лагічны чалавек, я вельмі сумую, я вельмі хачу вярнуцца, я рэгулярна думаю пра гэта. На шчасце, на гэтыя думкі балансуе значна больш рацыянальная моя сям'я, але я вельмі разумею тых, хто хоча вярнуцца, тых, хто, можа, не вытрымлівае і едзе. Таму, вось, калі ты пытаешся пра першае ўражанне, то, канешне, проста туга, разуменне гэтага чалавека, ну і шкадаванне, што ўсё ж такі так сканчваюцца гэтыя паездкі. Ну, я чаму пра гэта пытаюся, таму што, ну, зразумела, да, што нам мы ж усе людзі, мы беларусы, мы гуманныя, нам всем шкада гэтых людзей, але проста, ну, часам мы бачым каментары вось у такіх выпадках, да, о том, што, ну, пішуць людзі, а чым ён думаў, а на што яна разлічвала. Ну, гэта ўжо відавочна, ну, прайшло 3 гады. Вось поэтому я пытаю, і што вось вы думаеце? Ці ёсць у вас нейкія? Ну, мне бомбіць заўжды. У меня адразу падключаюцца эмоцыі, тому что я, ну, гляджу, там, і у меня рацыю трохі запаздывае, а адразу эмоцыі, і адразу крынж нейкі, ну, чаму гэтага чалавека, праз што, з аднаго боку. З іншага боку, ёсць такі цынізм, таму што працую з навінамі, ужо, ну, і раней, калі не працаваў з навінамі, проста чытаў, і гэта ўжо трохі прытупляецца. То бок, ты нібы... Эмпатыя ты маеш на ўвазе прытупляецца. Так. Ты трохі абрастаеш вось гэтай скурай, такой гіпапатамаўскай, і нічога... Спачатку ёсць абурэнне, а потым, ну, гэта ж відавочна было, ну, чувак, калі цябе затрымалі, напэўна, ты таксама лічыў, што такі расклад магчымы. І, ну,
А потым ужо, канешне, падыходзіць эмпаты, я так трохі спрабую сябе так настроіць на больш пазітыўны лад, на больш эмпатычны лад, каб разумець, што ну, людзі таксама маюць права абіраць там свой лёс, у тым ліку нават у такія складаныя часы, і рабіць ну, нейкія высновы, нават з улікам таго, што іх затрымалі, і яны могуць трапіць у турму там на вялікі тэрмін. Ведаеш, ты запыталася пра першую думку. Потому что першая думка одно. У меня есть, например, другая думка. То есть твоя другая думка — гэта вось першая думка Тараса? Падобна, то, што у мяне ёсць вельмі прыгожы белы палітон. Ён, в прынцыпе, часта, я яго вешаю ў шафу, але ён у мяне ёсць. І ён вельмі белы. І, в прынцыпе, для мяне гэта мая асабістае змаганне з дыктатурай, з тоталітарызмам. Я свой таксама ў хімчыстку перыядычна ношу. Часто користаешься? Ну, так, ну, приходится. Это есть белое метафора зараз про белое паліто. Да. Я не разумею, потому что, конечно, метафоричное белое паліто у меня есть, но я его уже не намагаюсь. Хімчыстку носить уже не дапамагае. Слухай, у мяне просто, для мяне гэта мае асабістае змаганне з тоталітарызмам унутраным, што вось гэты белы палітон, мой асабіста, ён пра тое, што ёсць нейкі правільны шлях, і калі ты будзеш вось рабіць А, Б, С, вось тады у тебя будзе правільнае жыццё. А ўсіх, хто вось так не робіць, ну, што ж вы хацелі? І мне гэты белы палітон, ён... А? Не, гэта думка... Добра, потому что... Не, гэта думка, з якой я асабіста, ну, вось у мяне яна з'яўляецца. І асабіста маё змаганне з дыктатурай — это тым, як я абыходжуся з гэтай думкай, з гэтым белым палітонам. І таму, канешне, вось гэта, чым яны думалі, я магу вельмі добра зразумець, што такія думкі перыядычна з'яўляюцца. Проста улічваць, што яны мне з'яўляюцца вельмі часта, я ўжо троху навучылася з імі абыходзіцца і так іх старацца так пальцішках апранула. Ёсць некалькі яшчэ поінтаў тут, і, на жаль, большая частка з тых людзей, аб якімі мы зараз, напэўна, гаворым, яны ну, малі магчымасць не вяртацца. Гэта першы поінт. Асуджэнне, канешне, ну, гэта ні да чаго не прыводзіць, гэта ніяк не дапамагае, але вось, ну, моцнае пачуццё, тое, пра што вы кажаце, здаецца, гэта, напэўна, яшчэ расчараванне. І я ўсё яшчэ моцна веру, нават пасля ўсіх гэтых гадоў срача, што наша як бы дыаспара, яна можа быць вельмі-вельмі моцнай, пабудаванай не толькі на там эмоцыях і гістарычным бэкграўндзе, а яшчэ і на рэальнай салідарнасці праз эканоміку таксама. Вось, і расчараванне, якое як бы я ну, адчуваю, яно таксама як бы пра тое, што вось мы разам усё мацней і мацней маглі бы рабіць нашу дыаспору. І зараз, здаецца, ўжо ну, амаль толькі ў Польшчы яна і будзе. Вось я за 20 хвілін да эфіра прачытаў навіну ў адным з вельмі там невялікіх чатаў пра тое, што вось чыюсьці там сяброўку затрымалі ў Арменіі, я не чуў пра такое, і за палітычную справу ў Беларусі, і яна зараз ужо на экстрадыцыі у Беларусі, у Арменіі. Вось я 20 хвілін, у мяне няма пруфаў, няма імя, але дакладна, ну, як бы там такія мае сябры, ну, якія просто так здраду развадзіць не будуць такую. І, ну, і як бы Грузія, Арменія, і Казахстан, Узбекістан, мы яшчэ пабачым, мне здаецца, на жаль, экстрадыцыі палітычныя таксама. І сход, напэўна. Зразумела. Як бы у мяне шмат ужо сяброў, якія пераехалі і збіраюцца пераехаць і з Грузіі у Польшчу, напрыклад. Ну, у Арменію хіба не шмат людзей паехала. Вось. Але вяртаясь да тэмы як бы заезда ў Беларусь, вось ці ёсць у вас такія сябры, як вы лічыце, ці там знаёмыя, якія вось нібыта ішлі до таго, каб іх ўсё ж такі пасадзілі ў турму. Тому што вось у нас недавно таксама ў кам'юніті адбыўся такі выпадак, калі аднаго вядомага журналіста, будзем так казаць, ён ужо шмат разоў туды-сюды як бы ганяў, у яго былі нават украінскія штампы. І вось аднойчы ён прыехаў ужо і пайшоў, так сказаць, да канца. І вось я сустрэўся з яго там блізкімі сябрамі, і яны вось казалі, што ну, вось мы казалі, мы пыталі, але вось нібыта чалавек вырашыў, што вось яму патрэбна прайсці вось гэты весь... Але ты маеш на ўвазе Ігора Банцара?
Ігор Банцер абвясціў учора ці заўчора, што ў яго будзе такі перформанс, што ён хоча вярнуцца ў Беларусь. Ну, але слухай, зараз гэта ёсць інфармацыя. Нічога про яго не ведаю. Што ён хоча такі перформанс зрабіць, вось вярнуцца, паглядзець, што ён мяне крыху пужае ўвогуле. Такі перформанс ужо зрабіла Марія Калеснікава, і гэта быў самы яскравы... Кузьміш ездзіў таксама. Не падаецца. Ну, але ён не рабіў перформанса з працэсу перформанс, я не кажу про перформанс, не, гэта такая тут але перформанс, які скончыцца турмой. Перформансы хай робяць. Вось гэта, ну, зноў, мы зробім з гэтага перформанс. Офігеть. Дзеля чаго? Офігеть. Ну, давайте перформанс яшчэ з гэтага зробім. Ну, каб яшчэ больш увагі да гэтага прыцягнуць. Паглядзіце, які крынж. У мяне атрымалася, і у вас атрымаецца. Ну так, Марус, калі ты робіш з гэтага перформанс, ты надаеш гэтаму такую некую несур'ёзнасць, ты паніжаеш градус вось гэтага ужаса, да, які атрымліваецца з усяго гэтага, з тое, што людзі вяртаюцца, іх содзяць, яны там жывуць, іх содзяць. Калі ты робіш перформанс, гэта там ты у плоскасць уже пераводзіш іншую. Я хацеў бы ўклініцца ў гэтую тэму, таму што ў нас былі спрэчкі ў рэдакцыі, я вось працую на Еўрарадыё, і мы спрачаліся адносна таго, ці варта пісаць пра тых людзей, якія так асазнана ездзяць яшчэ ў Беларусь, пры тым, што ў іх ёсць дакладна, там яны праходзілі па артыкулах, іх затрымлівалі, яны сидзелі нават у турмах, там, ну, не шмат там, але там на сотнях сидзелі. І мы не прыйшлі да паразумення, таму што ў нас хтосьці лічыць, што пра гэта ўвогуле не варта пісаць, але пры тым людзі ездзяць. У меня ёсць гісторыя, яшчэ не напісаў яе, пра майго аднаго знаёмага, які сядзеў, яго пасадзілі ў турму КДБ па тэрарыстычнаму артыкуле, ён сядзеў нават з аднім з журналістаў. І ён недавно вяртаўся ў Беларусь, каб вырашыць пытанне са сваёй маёмасцю. І я яму пісаў, што ты робіш? Не трэба гэта рабіць. Нават калі ты там все зробіш з пытанняў бяспекі, што ўсё будзе, ну, ты нібы ўсё распланаваў, ты верыш у поспех, але не трэба гэтага рабіць. Але ён зрабіў, ён з'ездзіў і быў, ну, для яго гэта быў паспяховы кейс, таму што ён вырашыў сваё пытанне, ён там пабачыў родзічаў, бацькоў і вярнуўся за мяжу, яго ніхто не пабачыў нібы. Але, ну, гэта хутчэй выключэнне, таму што большасць людзей, якія хочуць вярнуцца, яны спрабуюць ехаць нават праз небяспечныя такія часткі мяжы, і іх затрымліваюць. І пра гэта кажуць і праваабаронцы, і пра гэта кажа Байцоў са Стрыжаком і Лявончыкам. Ну, то бок, гэта вельмі небяспечна, але як ставіцца, як абмяркоўваць гэтую сітуацыю, ну, я, прынамсі, таксама для сябе, ну, мы не вырашылі, і я для сябе яшчэ не вырашыў. Ну, можа, проста няма некага адзінага правільнага шляху пра гэта гаварыць. Часам трэба абурацца, часам трэба пісаць, часам трэба падтрымаць. Мне здаецца, гэта нармалёвы працэс дэмакратычны. Маё асабістае меркаванне, што вось пра тыя выпадкі, якія ты зараз расказваў, што чалавек з'ездзіў і вярнуўся, ўсё добра, пра такія выпадкі пісаць не трэба, і пра такія выпадкі гаварыць не трэба, таму што яны создаюць вось гэтую ілюзію таго, што нават я на мікра долю, нанадолю секунды, калі ты гэта расказваў, такая задумалася, а што если я бы не зрабіла гэтага, не, я не буду ехаць, але вось мне падаецца, што хтосьці задумаецца аб гэтым на секунду, а хтосьці на 10, а хтосьці паедзе. Таму пра такія паспяховыя кейсы, адносна паспяховыя, я бы, конечно, не пісала. Ну вось што вы лічыце? Тыя, хто ездзіць туды-сюды, гэта, ну, напэўна, не ведаю там. Ты хочаш рызыкнуць, а вось атрымаецца. У кагосьці атрымаецца, у кагосьці не. А ты, хто застаецца, ты, хто там жыве, ну, беларусы, якія застаюцца ў Беларусі, і якім не все беларусы, а ты, якім можа нейкі пераслед ці небяспека пагражаць. Гэта што? Гэта безадказнасць з іх боку? Ці гэта смеласць? Ці, ну, як гэта можна трактаваць? Можа, людзей не абавязкова ёсць магчымасць, ну, у сэнсе, што гэта не заўсёды пытанне некага такога, ну, ты ж не ведаю, там не хлеб у краме выбіраеш, ось сёння такі возьму са сланечнікам, а завтра там... Не ведаю, ну, магчымасць, гэта амаль заўсёды не пра магчымасць, таму што давайце, ну, адкровенна. Але магчымасць псіхалагічная.
Ну, Як би це не кажу окей, чисто про окей. фінансове. Ні, ми зараз ось порозважаємо, давайте з вами. Ми мігранти, так, усі. Але ми, ну я шмат про це кажу, ми white privilege мігранти. Да? Розумієте, про що я зараз Ну, кажу? так, Що так. для нас усе якби легко відбувається. Ми можемо себе порівняти з тими же мігрантами із Ірану, легко? Сирії, які... Кому легко? Ну, кому ні. Ми порівновуємо. Ну, Я про психологічний ёсць. навіть нічого зараз стан не буду казати. Психологічно, звісно, у кожного там буде своя історія. Навіть ось просто фізично порівновує наші можливості нашого пашпорта. Да? Опять же, не будемо там забувати, що там усі там протестували за ці можливості. Гэта, ну, не відбулося б, да? Якби це було як у Росії, наприклад, зараз, коли війна почалася. Це все нам зрозуміло. Але ну, для нас все ж таки не так складано було там отримувати візу, переїжджати межу. Не так складано було ну, якби, знаходитися там з такими ж, як ми, якби, білими людьми. Ми всі виглядаємо плюс-мінус подобно. Для нас не так складано вивчати нову мову. І ми всі ось, якби, разом, плюс до того, ми всі тут разом, у нас є ком'юніті, у нас навіть там зараз ось люди приїжджають, і гэты порог уваходу у гэту міграцію, він уже зусім там знизився, уже там адчиніў ты аплікацыю там пана Лібера, і у цябе там нават куды мне сёння пайсці. Ну, пагаджаецесь, што гэта ўсё ж таки маральна можа быць там Падрыхтаваная вельмі прастора складана, ёсць. але ну фізічна гэта ну магчымасць каштуе там я не ведаю $200-300, якія шмат хто можа знайсці. З іншага боку, конечно, ёсць вся гэта гісторыя з тым, што у нас там ёсць сем'і, у шмат у каго ёсць там тата, мама, бабуля, дзядуля, якія ну ніяк ужо самі па сабе не застануцца. Ці ёсць у нас магчымасць тут зарабляць грошы і высылаць туды, каб хтосьці, у каго падобная сітуацыя даглядаў бы некалькі сямей? Напэўна, ёсць. Але гэта таксама ўсё складаны поінт, да? Як гэта ўсё прайсці. Але вось я які вам тэйк падрыхтаваў пра правы чалавека у Беларусі. Прыйшоў падрыхтаваны. Я падрыхтаваў вам, значыцца, вось ты пытаеш, да, ці варта там заставацца, ці не заставацца, калі табе бяспечна, небяспечна. Дык вось, на гэтым пункце, да, ну, няма ніякай разніцы, ці ты пратэставаў, ці ты не пратэставаў, пра што я зараз буду казаць. Гэта пра правы чалавека. І вось якія ў Беларусі ёсць правы ў чалавека, і ці яны ёсць рэальна, ці не. Вось давайце, ёсць асабістыя, гэта грамадзянскія правы чалавека. Першае, гэта права на жыццё. На кейсе там, Романа Бондаренка ці Алеся Пушкіна мы бачым, права на жыццё соблюдаецца не вельмі добра. Права на свабоду і недатыкальнасць і годнасць асобы. Ну, няма пра што размаўляць. Далей. Недатыкальнасць прыватнага жыцця. Няма пра што размаўляць. Недатыкальнасць жылля. Няма пра што размаўляць. Права свабоднага перамяшчацца і выбара месца жыхарства амаль не. Права на вызначэнне стаўлення да рэлігіі. Вось. Вось тут у нас, мабыць, штосьці ёсць. Толькі беларусам гэта не вельмі цікава. Калі ты пратэстант, то не. Ну, карацей, пытанечкі ёсць. Можна выбіраць каталік, ты ці праваслаўны прыблізна. Ну, мабыць... І да чаго ты вядзеш, што ўсе павінны з'ехаць? Нет, я не да гэтага вяду. Тут далей свабода меркавання, права на нацыянальную прыналежнасць, права на мову, судовую абарону і ўсё такое. Дык вось пра што я гэта ўсё кажу. Гэта пра тое, гэта пра гонар. Пра тое, што, ну, вось, пра годнасць, пра тое, ну, што гэта ўвогуле за жыццё, так. Я не буду зараз, ну, казаць, што ў мяне ёсць адказ, мы ж разважаем тут, так? Тым больш мы разважаем у бяспецы тут за сваімі, як бы там, візамі і прочымі дадатковымі аховамі. Гэта ўсё пра тое, што ну, ці застаецца гонар у чалавека, годнасць у жыцці у такім. І ці магчыма увогуле без плана і без разумення, што будзе далей, ну хоць там 10 сцэнарыяў, увогуле жыць так, у незалежнасці ад таго, хадзіў ты на пратэсты, пагражае табе турма за пратэсты, ці ты хадзіў на завод, ну, ўжо не будзе вялікай розніцы паміж там стаўленнем як бы гэтай дзяржавы
да чалавека. Ну, мне падаецца, што шмат тых, хто вось там, напрыклад, не ўдзельнічаў наўпрост пратэстах, да, але і шмат тых, хто наўпрост удзельнічаў пратэстах, бы бы зараз з табой бы і не пагадзіліся, но калі мы кажам пра тых, хто ходзіць, напрыклад, на завод, як ты зараз сказаў, яны б сказалі, да ўсё ў нас нармальна, нічога нам не пагражае. Што ты кажаш? Якая свабода меркавання? Інакш, тому што для мяне годнасць чалавечая, яна гэта не вонкавыя умовы, у якіх чалавек знаходзіцца. Годнасць чалавека гэта тое, што ёсць у ім. І, відаць, людзі ў канцлагеры, яны, ну, можна таксама што сказаць, яны там... Годнасць чалавека, яна... Я абсалютна перакананая, што людзі, якія застаюцца ў Беларусі, это ніяк не ўплывае на іх годнасць. Я з гэтым пагаджаюсь. Тобто гэта не пра тое, што гэта дрэнныя людзі. То есть унутры сабе яны могуць быць як бы колькі заўгодна добрымі людзьмі, але жыццё і умовы, у якіх яны будуць жыць, яны не даюць магчымасці ніякіх правоў сваіх рэалізаваць. Вось да чаго я вяду. І у гэтай парадыгме як бы што можа прывесці да зменаў проста. Да? Як рэальна ствараць вось гэтыя змены строя, да? Змены палітычнай сістэмы, гэта нам зараз вельмі складана, да, сабе ўявіць, што павінна прайзайсці. Таксама я паразважаў крыху над тым, што вось у нашай гісторыі, як бы беларускай, да, наколькі я яе ведаю, заўсёды, як бы Беларусь там гэта край, які страдаў там проста всю сваю там гісторыю, да, і наш там залаты век прыходзіцца на Рэч Паспалітую, так? Штосьці такое, Великае княства Літоўскае, штосьці такое, да? А ва ўсіх астатніх як бы гісторыях проста на Беларусі пануюць паліцаі. Так, то там, а яшчэ да паліцаяў там і манголы захапілі, потом печенегі, полаўцы, расейцы, палякі. І вось зараз, здаецца, нібыта першы раз за сваю гісторыю Беларусь захоплена беларусамі. Больш, чым кімсьці іншым. І паліцаі гэта ўжо не нейкія там прышлыя людзі, якіх вось нацыянальнае рушанне павінна там у якісьці момант замяніць. А натуральна тымі же людзьмі, якія потым, калі мы кожны раз там разганяем пра тое, што памірае адзін чалавек. Ты разганяеш тых, што ў нас ёсць умовы для грамадзянскай вайны. Прыкладна так, ці не? Пачакайце, мы зараз да гэтага яшчэ дойдзем ці не дойдзем. Я бы хацела крыху вярнуцца да нашай тэмы. Так. Или што ты хочаш дадаць? Я хацеў дадаць, можа мяне праклянуць, але адносна таго, ці трэба заставацца, ці трэба з'язджаць, у мяне адразу узнікаюць у галаве гэтыя мемы пра гэтых бурундукоў слабоумие і адвага. І ёсць, і няма, зразумела, што няма ніякага... Бо ты лічыш слабоумiem? Не, я хутчэй адвагай, але перыядычна пэўныя кейсы падкідваюць, што штосьці такое трохі ёсць не вельмі адэкватнае у нейкіх кейсах. Не пра ўсё. Глядзі, у барацьбе, у любой, няма нічога неадэкватнага. Але вось калі гэта проста бытие. Так, гэта ж не пра барацьбу, то бок людзі жывуць, людзі застались, людзі жывуць, маюць права. Там есть болей такіх прынцыпаў, не толькі звязаны з тым, што мы не можам там уладкавацца у замежжы, ці у нас тут хворыя бацькі. У меня ёсць вось кейсы з кінематаграфістамі, які стала застаюцца, таму што яны хочуць здымаць кіно пра Беларусь менавіта зараз. Менавіта тут, таму што ніхто не здымае, Беларусьфільм там займаецца прапагандай, астатніх там затрымліваюць, і для іх гэта адчуванне такога звышсэнсу, такого прызвання. Я вельмі добра разумею, і ніхто ўжо ўвогуле не разумее, што ж на самой справе там адбываецца, што рэальна адбываецца. Што адбываецца зараз вось там у беларусаў, якім зараз 15-16 гадоў, што яны адчуваюць, як яны праходзяць праз гэта ўсё. Тік-ток у іх адбываецца. Моя знаёмая, вы, мабыць, это же знаете, я не буду называць зараз... Не, сёння без імёнаў. Да, не буду зараз называць, таму што на всякі выпадак яна вось паводле гэтай сітуацыі з Нізкіс выработала такі тэрмін «jail-shaming». Про тое, што зараз мы шэймім, там адны тых, хто сеў турму, другія тых, хто ўехалі, і вось ўсё гэта такі, хто-то не сеў, не герой, і вось ўсё гэта jail-shaming.
Што вы лічыце? Вы асуджаеце тых, хто асуджаў нізкі, што яны не з'ехалі? Бо было ж шмат каментароў, было шмат вось гэтага шэймінга, шмат асуджэння у Фейсбуку і другіх соцсетках, у Твиттері і так далей по поводу паводле таго, што аб чым яны думалі. Што вы думаеце наконт гэтых каментароў, гэтага асуджэння? Ёсць Можно у вас сваё достану свой асуджэнне? белый палетон. Вот я уже бачу, что эта шафа, и она так манит мяне. Вот просто хочется накинуть и осудить тых, хто Холодно, я осудзіў. разумею, я б сама накінула ўжо хоць якое палетон. Але, ну, насамрэч, калі так все ж таки ставіцца з дыстанцыі да свайго палетона белага, ну, гэта публічная прастора. Гэта, ну, так выглядае дыскусія. Калі мы забараняем камусьці асуджаць, ну, як бы, чым мы лепш тых, хто... Ну, в сэнсе, што гэта просто дыскусія. Гэта не пра забарону. Я магу так сказаць, напрыклад, караценька сваё меркаванне на гэты конт. Яно, ну, вельмі даволі груба, да? Яно гучыць так: не ваше сабачье дело. Кто дзе жыве, кто дзе не жыве. Вось гэта маё меркаванне. І таму я... Ну, думаю, что... Нет, люди могут так само ж писать все, что яны хочуць, але... Ну, я просто, здаецца, хацеў сам цытаваць тую сяброўку, про якую ты кажаш, і казаць про тое, што, ну, гэта ж як кейсы з сексуалізаваным насіллем, напрыклад, і што вінны ва ўсём заўсёды толькі насільнік. Той, хто гвалтуе, той і вінны, і іншага тут некага абвінаваціць. І таму, ну, крыху менш, конечно, выліваць лайна у публічную прастору было бы вельмі прыемна і дрэнна нікому ад гэтага бы не ставала. Мне падаецца, што гэта, ну, не трэба нават асуджаць тых, хто асуджае. Ну, то бок, все разумеюць. Мне просто адчуванне такой тэрапеўтычнасці гэтага моманту, таму што гэта зброс пары, у тым ліку для тых людзей, які нават з'ехалі, яны таксама, ну, не трэба думаць, што яны усе, прынамсі, там з'яўляюцца, там, добра уладкаваліся, у іх няма праблемаў, у іх все добра. Яны таксама могуць пакутваць так жа, як і людзі, які знаходзяцца ў Беларусі. І гэта момант ось такой расчараванасці і выплеска гэтага. Ну, канешне, калі гэта абразы, то нічога добрага ў гэтым няма, але калі гэта проста шчырае расчараванне, у тым ліку і ў сабе, і ў сітуацыі, у якую ўсе трапілі, то, ну, трэба неяк таксама эмпатыя ставіцца да ўсіх, паколькі, ну, даволі, ну, канешне, тыя, хто сядзяць, яны больш пакутваюць, але, ну, мы ж не ведаем, як і іншыя сябе адчуваюць. Ну, я разумею, што ты кажаш, і я за фрі-спіч, мы можам казаць все, што хочам, і так далей, але вось ты кажаш пра зброс пару для тых, хто з'ехаў, да, які знаходзяцца ў бяспецы і ў даволі, ну, камфортных нейкіх умовах, і вось яны збросілі гэты пары, вось выходзяць нізкіс, да, і потым чытаюць у Фейсбуке, які нізкіс, якія, дай Бог, калі ўсё закончыцца сотнямі, да, але, не дай Бог, там гэта будзе крымінальны пераслед. І вось выходзяць нізкісы і чытаюць у соцсетях, што ім пішуць: ну так а што яны там сидзелі, ну так а нужно ж было з'язджаць, ну так а чым яны думалі і гэтак далей. Ну, это окей. Слухай, ну гэта жыццё. Канешне, хацелася б, каб іх сустрэла толькі дабрыня і падтрымка. Але, ну, на жаль, ну, мы розныя і розныя. Это неабходны працэс, пры тым, што ўсё ж такі ў Беларусі яшчэ вельмі кволая, вельмі кароткая гісторыя публічных дыскусіяў, і гэтаму таксама трэба вучыцца, і найлепш вучыцца на памылках. І, можа, вось мне насамрэч вельмі натхніла, то, што мне падаецца, што менавіта пост Андрэя Стрыжака, ён так вельмі там, ну, там, дзе нафіга, ну, нешта так вельмі моцна эмацыйны был у яго назва, і гэта так вельмі яскрава дэманстравала вось гэтую частку. Але на наступны дзень той же Андрей піша пост, по-моему, акурат з фотаздымкам белага снегу, што, маўляў, што гэта было карысны, вельмі, што шмат новай інфармацыі, што гэта карысны досвед дзеля абмеркавання і проста асэнсавання гэтай сітуацыі, што в цэлым, як бы гэта было не балюча і не брыдка, але мы, ну, такім чынам таксама рухаемся наперад, вучымся таму, што этычна, што не этычна, як варта сябе паводзіць, што варта, можа, прамаўчаць, калі варта выказацца. Таму, ну, па-мойму, это неабходная зловасць. Я б яшчэ дадаў важны момант, трэба разумець і кантэкст. Зразумела, што там ёсць
мы, напрыклад, якія знаходзімся за мяжой, мы больш бяспецы, але ёсць разуменне такой траўмаванасці большасці людзей і ўсіх людзей менавіта з Беларусі, які і знаходзяцца ў Беларусі і выехалі з яе, і гэта траўмаванасць яшчэ не прапрацаваная. Яна публічна яшчэ хтосьці не змог гэта прапрацаваць. І трэба неяк ставіцца, я прынамсі так стаўлюся, іншыя могуць себе абіраць сцэнарый, як паводзіць, больш неяк спакойна, да, нават калі гэта нейкая ўзрыўная крытыка. Таму што я нават сачу за людзьмі, назіраю за людзьмі, якія вось пераехалі толькі, яны трохі вар'яцеюць. Нават калі яны ў пэўнай бяспецы, у іх нейкія эмацыйныя усплёскі, там нешта з біяхіміяй, там яны себе паводзяць не так, як паводзілі, прынамсі, да 20-го года. Што ты можаш сказаць, гэта нейкая эйфарыя, ці што, ці наадварот? Вось я не разумею. Мне падаецца, гэта такое прыстасоўванне да новых умоваў жыцця, можа, да новага жыцця ўвогуле, там, у замежжы, у эміграцыі. То бок яны себе, гэта такі пошук сябе і пошук новага сябе. І не ва ўсіх гэта атрымліваецца так добра і прапрацавана, там хтосьці працуе проста з псіхолагам, хтось не працуе з ним. І трэба неяк больш быць кіпкалам, мне падаецца, і прымаць, абразы не прымаць, але вось такія эмацыйныя ўсплёскі, хаця б разумець, пра што гэта адбываецца. Вось я чытала такое меркаванне вось гэтыя дні, калі была вся гэта дыскусія ў інтэрнэце пра тое, што вось добра, калі людзі маюць моцную пазіцыю, застаюцца ў Беларусі і кажуць, што мы там не з'едзем і ўсё добра, а потым іх саджаюць, яны выходзяць з турмы і тады з'язджаюць. І такіх прыкладаў шмат. І вось там быў вопрос, так а чаму яны тады з'язджаюць? Гэта, ты ведаеш, напэўна, пераацэнка нейкіх каштоўнасцяў адбываецца. Я думаю, это такіх людзей трэба запытаць. Калі ты праз гарніла гэтых рэпрэсій праходзіш, у цябе адбываецца пераасэнсаванне і жыцця, магчыма, і нейкіх прыярытэтаў. Яны складаюцца як у гэтым пасеянсе іншым чынам. І тое, што было не прыярытэце ад пачатку, калі ты там быў такі натхнёны і з флагам у руках, там са сцягам у руках, то пасля, можа, затрымання ты уже так не лічыш. І гэта нармальна, мне падаецца нармальна. У нас же затрымання былі і да 20-го года, так? І палітвязні былі да 20-го года. Былі, але, все жылі, і было шпільна, клёва, ўсё там, 2019 увогуле, гэта год вельмі добры, эканамічнага ўзроста, там, ва ўсіх там галінах усё вельмі добра адбывалася, і, я таксама шмат пра гэта распавядаю, да, што вось у маім жыцці там пасадкі ў турму, там, проста за касячок марыхуаны, там, маіх знаёмых, яны пачалі адбывацца значна раней, і ўжо там у 20-м годзе у мяне ілюзій не было. Ніякіх. Таму што я не сядзеў у турме, але я там быў на обшуках мусарскіх, і я ведаю, што гэта проста гвалт і ўсё. І на гэтым ўсё скончваецца. І ніякіх правоў у табе няма. І для кагосьці, вось, я ўпэўнены, пакуль ён не прайдзе праз працэсы усе вось гэтыя, вось асабіста, не прыходзіць разуменне, мабыць, канкрэтна пра тое, што вось ты ніхто, калі ты папаў у гэта. І ўсё, і цябе няма. Ты, здохнеш, і ніхто нават не будзе вінаваты ў гэтым. Проста так выйшла, што ты не выйшаў з гэтага. Таму, шмат для каго разуменне адбываецца вось асабіста. Канешне, у кожнага ёсць такія знаёмыя, якія проста казалі, што мы нікуды не паедзем, потым прыселі ў турму і адразу паехалі. І яшчэ добра, што ў іх была магчымасць потым паехаць. Так. Канешне. Я ніколі не была ў такой сітуацыі. І пашырыць, мне здаецца, гэтае пытанне было б лепш задаць тым людзям, хто сапраўды гэта зрабіў. Этычна было бы. Па сваім уласным досведзе я заставалася ў Беларусі вельмі доўга, і ўжо зараз я, калі гляжу назад, думаю, ё-маё, ужо усіх паплечнікаў, усіх самых маіх блізкіх калегаў, ужо все ў турме, а я ўсё яшчэ... А не, я тут, это мой дом. Чаму было не? Я памятаю гэты стан. Калі ты з'ехала? Я з'ехала
Это такое не вельмі пытанне. Я з'ехала ў 21 годзе, ужо пасля разгрому Тутбая, пасля прызнання Белсат экстрэмісцкай арганізацыі, пасля таго, як фактычна вось усіх моих бліжэйшых калегаў ужо ўсіх альбо яны з'ехалі, по-рознаму. Да, я ты працягвала разлічвала сядзець. на тое, што з табой нічога не здарыцца такога, ці што гэта было? Это была слабоумие ці отвага? Про вось то, што... Блин, вот. Да, толькі такіх два варыянты. Это 100%, гэта яно вось разам, таму што ёсць яшчэ такая думка, што нас жа вельмі шмат, а мусароў як бы нібыта не вельмі шмат. Ну так, да? так, І так, пакуль дайдзе чарга, я штось разрулю. Вось у мяне дакладна была такая думка, я ўжо ведаў, што я з'язджаю 10 жніўня, я ўжо ведаў дакладна, што я з'язджаю. Але я яшчэ там заставаўся, пакуль я там справы свае. Я з'ехаў у снежні 20-го. Як бы апошні раз я быў. Але вось, я вельмі такі часта прыводжу гэты кейс. І, дарэчы, мне вельмі прыемна, што я ўжо магу казаць, таму што ўжо ўсе з'ехалі з тых людзей, хто меў дачыненне на гэтага. У нас былі жорсткія спрэчкі, і я сам на пачатку 21-го года я шмат чаго дрэннага казаў людзям, якія застаюцца, вось я зараз змяніў сваю думку на гэты конт, потому што я вельмі шмат. У мяне была вельмі агрэсіўная рыторыка. Мне вельмі жаль, што я так рабіў, мне вельмі шкада, што я абразіў шмат людзей. Але мне падаецца, што гэта потым выражуць і будуць звязаць хто як хоча. Да, Глеб Ковалёв я не да зрадніка, за сваю я не зраднікам кажу, гэта я кажу простым людзям. Але ў чым гісторыя? Гісторыя была ў тым, што наш бар «Карма», ён знаходзіўся самы першы. 300 метраў ад галоўнага будынку КДБ. Вось, насупраць тапас-бара пана Пракоп'ева. Вось, і на першы тыдзень пратэстаў я аднаго свайго сябра-мастака папрасіў намаляваць на нашым заборчыке надпіс насупраць увахода ў бар. І там было напісана «Не забудзем, не прасцім, не забудзем, не прабачым, 0820 13 12». АЦАБ, All Cops Are Bastards. Вось, і гэтая назва, гэты надпіс на гэтым заборчыке прабыў яшчэ паўгады. Я з'ехаў ужо праз 3 месяцы, а гэты надпіс, ён проста там быў, насупраць увахода ў бар 300 метраў ад галоўнага будынку КДБ. Чым вы, маць вашу, просто думалі там? У нейкі дзень проста, акрамя гэтага было там вельмі шмат стыкераў. І стыкерная культура яна з пратэстамі. Я амаль сайентыст, вучоны стыкернай культуры. Калі я пра штосьці разумею, гэта пра стыкеры. Вось, і стыкераў БЧБ стала з'яўляцца вельмі шмат. І для мяне ўвогуле нацыянальныя сімвалы ў той час гэта было нешта такое правыя ідэі, ведаеце, гэта ж неяк, непрыемна. Вось, і нейкі дзень, прыйшлі працаўнікі бара, а хтосьці проста адарваў усе, з нацыянальнай сімволікай стыкеры і бросіў на падлогу. Вы ведаеце, што ў Беларусі смецце не можа вось так проста ляжаць. То есть, нібыта прыйшлі ці суседзі, ці мусара, і проста паадрывалі, і потым ужо пачаліся пагрозы. Суседзі зразумелі, што яны могуць проста выклікаць АМАП, калі ім хочацца, каб проста устраиваць такі тэрор. І хтосьці пабачыў гэты надпіс і сказаў, што вы хворыя, нахер убраць. І што зрабіў мастак? Гэта былі кавалачкі забора, і ён не замаляваў, не зафарбаваў, ён узяў і месцамі іх змяніў і зашыфраваў гэты надпіс «Не забудзем, не прабачым». І заставіў яго там. І вось чаму я вам гэтую гісторыю распавядаю, што мне здаецца, вось гэты спраціў увесь, і вось гэтая ўся партызанская гісторыя, у тым ліку культура, як яна вось хаваецца у такія часы, як зараз. Калі хтосьці зараз гэта ўсё хавае і працягвае вось гэта рабіць так, як мы рабілі на пачатку, гэта і ёсць адзін з гэтых нешматлікіх сэнсаў, навошта там, калі табе небяспечна заставацца, і навошта ты там жывеш, і на што ты, разрахоўваеш, калі
застаешься. Ну, ёсць жа і разуменне, што ёсць не адчуванне, што ёсць нейкая бяспека, небяспека. Таму што вось я там быў у Беларусі до восені 22-го года. У меня были там... У нас есть чемпион. Прыводы ў Губас, там писали, что зараз вось затрымаюць, трэба з'язджаць. Не, ну я так думаю, ну никто не приходит, там написал там... Все ж логично, никто не приходит, не трэба з'язджаць. Было адчуванне, что, вось, ты ў шэрай зоне існуеш, і ты не бачны нікому, нават при тым, што ты нават працягваеш там нешта пісаць, там, нават па сваім імём. Не проста тэксты па культуры, таму не так асабліва. Але, сэнс быў у тым, што было такое дзіўнае адчуванне бяспекі, якое немагчыма было патлумачыць, таму што была сапраўдная небяспека, і ўсе пісалі, што вось трэба з'язджаць, што ты там робіш, і трэба тэрмінова рабіць. Але толькі потым неяк шчоўкнула пасля там пачатку вайны і пасля неяк лета, і вось восенню тады... Не, вайна гэта таксама ж быў такі пераломны момент, таму што, апошні цягнік, як ты казаў там пра цягнікі, уже апошні цягнік, мне здаецца, гэта быў вось той, які пасля пачатку вайны быў, і, дарэчы, шмат у каго нават не было візаў. І вось так шмат, напрыклад, маіх знаёмых апынуліся ў Грузіі. Таму што, вот это пачуццё, што ўжо, калі праз тэрыторыю Беларусі расейцы ўвайшлі ва ўкраіну, то ўжо вось гэта пачуццё вельмі моцнае, што ты саўдзельнік ужо такога нейкага крыміналу мирового ўзроўня. І я, дарэчы, татальна пагаджаюсь з тым, што гэта, гэта самае дрэннае, што магло адбыцца. Ужо ніколі там рэпрэсіі ўнутры краіны і свае катуюць сваіх, а ўжо калі ты ўжо з суседнімі краінамі пачынаеш гэта ўсё запускаць. Вось. І для ўсіх вось гэтых трыгераў, калі... Так що я страціў мою думку. Пра што была думка-то? Пра тое, што апошні цягнік пайшоў. Апошні цягнік быў і пасля гэтага ўжо, мабыць, у кожнага там нейкая свая асабістая была гісторыя. І на такіх вось узроўнях, калі нейкая падзея робіць, трыгерыць шмат ад'ездаў. І вось, дарэчы, размаўляю пра культурных дзеячаў і пра людзей, якіх усе ведаюць. Я пра гэта казаў, напэўна, нават у прошлы раз, калі мы тут сустракались, пра тое, што вось гэта як каменьчыкі ты ў воду кідаеш, калі ты маленькі каменьчык кідаеш, кагосьці там закрылі, я не ведаю, твайго там сябра, якога ніхто не ведае. Ты такі паглядзеў на гэта і падумаў, мабыць, я наступны, патрэбна з'язджаць, і там з'ехаў 1-2 чалавека. Калі закрываюць там палітычнага грамадскага дзеяча нейкага, гэта як, все гэта бачуць, і гэта больш адгукаецца ў людзей. Гэта проста трохі выглядае, што сябе уяўляе там паліталогія, напрыклад, адносна рэжымаў там Беларусі ці Расіі. Гэта нейкае гаданне на таро. То бок няма зразумелых правілаў гульні. Ты, калі там кагосьці затрымалі, хтосьці робіць для сябе, прыходзіць да разумення, што і мяне могуць затрымаць. Мне падаецца, што правіла вельмі зразумелыя. Мне падаецца, што гэта такое невідавочнае. Слухайце, у меня вось такое пытанне яшчэ. Калі я чытала вось гэтыя каментары, посты, хвалі вось гэтага абмеркавання наконт таго, чаму не з'язджалі, чаму вярталіся, такое у меня адчуванне ўзнікла, што беларусы, шмат беларусаў, якія знаходзяцца ўнутры краіны, і беларусы, якія з'ехалі, ужо розная логіка. Ужо розныя нарматыўныя паводзіны. І мне падаецца, я яшчэ чытала аб гэтым дзесьці яшчэ, хтосьці таксама гэта пісаў, што мы ўжо для нас вось з'ехаць, мы пішам з'язджаюць, чаму не з'язджалі, для нас гэта, падаецца, так лёгка з'ехаць, мы ўжо праз гэтае прайшлі. Для людзей, якія знаходзяцца там, для шмат каго, яны нават не думаюць у гэтай парадыгме. Яны нават не думаюць у сэнсе з'ехаць. Чаму я павінен з'язджаць? У іх гэтага няма. І можа ли быць тое, што вось гэта той момант, калі мы становімся рознымі, вельмі рознымі. Людзі ўнутры краіны і людзі, якія з'ехалі. І што, мабыць, вось менавіта ў гэтым месцы будзе праходзіць вось гэтая лінія раздзела паміж намі.
Ужо новая 100%. норма паводзін. 100%. І нават я магу дадаць, што ўжо ёсць нават мяжа непаразумення паміж тымі беларусамі, якія з'ехалі ва ўкраіну і засталіся там. Паміж тымі, хто з'ехаў ва ўкраіну, як я, напрыклад, і потым з'ехаў ужо ў Польшчу, і тыя, хто адразу там з'язджалі, як бы нібыта з'ехалі ў бяспеку. Нават вось тут ужо мы адзін аднаго пачынаем не разумець. Там, хто зараз жыве ва ўкраіне, там усё строіцца вакол данатаў, перамогі, там, зрады, і у нас тут як бы, а што вы там у сваёй Польшчы сядзіце на камфорце? Мы нават тут ужо пачынаем адзін аднаго не разумець, ужо не кажучы пра тое, што ёсць людзі там унутры Беларусі, і я на 100% пагаджаюсь з тым, што ты зараз кажаш. І будзе, на жаль, толькі горш. І мы, вось як уже казалі, да, пра кінематаграфістаў, да, што я рэальна вось намагаюсь там уявіць, як яно там, Што адбываецца? што там вось эмацыйна, але мне ўжо складана уявіць сабе. Тобто, ну, напрыклад, там пра барную культуру, калі я разважаю, ну, з якой я там займаюсь, да, і вось, ну, нібыта ёсць там усе гэтыя яшчэ добрыя, хіпстарскія, як бы моцныя праекты, да, но вось мне здаецца, усе людзі, з якімі я хадзіў у гэтыя бары, яны ўжо, ну, амаль усе з'ехалі, і я іх усіх, ну, хутчэй тут пабачу. І якая, вось, ну, што людзі абмяркоўваюць нават проста на тусоўкі, вось, я не ведаю. Я хацеў дадаць толькі, ну, я часткова з гэтым згодны, таму што я не згодны толькі з тым, што мяжа ёсць фізічная, таму што ў нас ускладняецца ўвогуле сацыяльна-палітычны кантэкст, і людзі з розных сацыяльных страт і груп у незалежнасці з'ехалі ці засталіся ў Беларусі, яны аддаляюцца адзін ад аднаго. То бок фрагментуецца сама грамадская прастора, і сярод тых, хто больш палітызаваны, сярод тых, хто дэпалітызаваны, сярод тых, хто з'ехаў, ну, то бок мы становімся яшчэ больш складанымі. І гэта не залежыць ад таго, нават дзе мы зараз жывем. То бок усе прымаюць пэўнае для сябе рашэнне, і гэта ўплывае на ўласную пазіцыю і стаўленне да пэўных падзей, там, таго, што кажа той ці іншы палітык, робіць той ці іншы чалавек, ці прымае пэўнае рашэнне. Всё, ну, на мой погляд, чым далей, тым складаней. Але я вось хацела бы звярнуць увагу, што так, але што мы будзем з гэтым рабіць? Ці мы будзем, кожны стаў сабе ў позу, і вы там не разумееце, вы з'ехалі. Ну, в сэнсе, так, гэта робіць наша жыццё больш складаным, бо жыццё было складанае. Так. І што мы робім далей з гэтым? Ці мы працягваем вось гэтая тэндэнцыя, што мы людзі, якія засталіся ў Беларусі, якія неправільныя, ці наадварот тыя, хто з'ехалі неправільныя, ці мы ўсё ж такі перакрочваем гэтыя выклікі і дагэтуль працягваем шукаць паразумення і некае супольнай мэты. Так, вось я яшчэ давно хацела вось пазначыць, напрыклад, вось у Польшы. У іх былі таксама рэпрэсіі, забойствы, все людзі велічэзная эміграцыя, некалькі хваляў эміграцыі. І тым не менш, і гэта было вельмі патрэбныя людзі, якія захоўвалі вось там вельмі шмат культурніцкіх ініцыятываў вось ва Францыі, у іх там і часопісы, але ўсё ж такі рухавіком зменаў непасрэдна вось гэтых вось падпісанняў былі людзі, якія засталіся ў Польшчы. І, ну, думаю, што мы тут не можам разлічваць нават на змены без падтрымкі ў Беларусі. І пытанне, што мы, якім чынам мы працягваем мець паразуменне з гэтымі людзьмі, працягваем памятаць пра тое, што мы зараз нават гэтая праграма на дзеле таго, каб мы лепш разумелі адно другое, каб мы працягвалі разам ісці да зменаў. Гэта праграма для гэтага. Гэта праграма для гэтага, дык і вось як нам гэта зрабіць, бо я хвалююся, як і вы, што вось гэтая лінія, яна пашыраецца, і ўжо праз, ну, пэўны час мы будзем зусім розныя. Што мы можам зрабіць? У меня ёсць парада. Пусть я сама карыстаюся. Раскажу вам такія. Ніхто яшчэ першыню публічна. У нас вось была прэм'ера шоу «Ноч чалым», там вельмі вялікая студыя, шмат народу, святло, там музыкі. І вось раніцай у Сувядоўцы прарывае унітаз. І праз пару гадзінаў я буду вся такая прыгожая, там размаўляць, а дагэтуль я сижу і разгрыбаю тое, што з гэтага унітаза выліваецца.
Мне спачатку было так сорамна, так, ну, я ж тут зараз буду зіхацець. А насамрэч зараз я зрабіла сабе такую традыцыю. Вось перад кожнымі здымкамі я раблю прыборку ў ваннай. Просто каб памятаць, що жыццё, яно як бы складаецца з рознага. Ты разграбала, а потым проста схадзіла на здымкі і зразумела, што, ну... Не, гэта да таго, што ёсць у жыцці і святло, і суфіты, і ўсе прыгожыя, і ёсць таксама унітазы, якія прарываю ў самы неадпаведны момант. І для мяне, я, прынамсі, стараюся сабе нагадваць, што ў 20-м годзе, і, в прынцыпе, все гады папярэднія, моя мэта была паляпшэнне жыцця ў Беларусі. Не маё асабістае жыццё недзе там. Моя мэта была, мэта майго жыцця, гэта стварыць у Беларусі лепшыя умовы на будучыню для маіх дзяцей. І з гэтага сыходзіць, калі я выбіраю свае жыццёвыя сцежкі ці нейкія публічныя выказванні. Ці гэта спрыяе лепшаму жыццю ў Беларусі, ці гэта спрыяе майму эго, напрыклад. Ну, не, так я гэта вырашаю. У артыкуле нашай Нівы таксама абмяркоўвалася гэтая тэма, і там быў такое інтэрв'ю з псіхолагам. І вось гэтая псіхолог сказала, што ці гэта псіхолог, там не было імя, што вось гэтыя спрэчкі, якія былі ў інтэрнэце наконт з'ехаўшых, застаўшыся, што яны сведчаць аб пэўным узроўні агрэсіі, якая павысілася ў беларускім грамадстве. І вось як вы лічыце, ці можа вось гэтая агрэсія вылецца потым у нешта іншае, у нешта нейкую другую агрэсію да мусароў? Напрыклад. У грамадзянскую вайну. Мы вяртаемся да грамадзянскай вайны. Боже. Ну, вось, напрыклад, я размаўляў з маімі партнёрамі, якія застаюцца ў Кіеве зараз. Таксама крышачку паразмаўлялі пра рознае тыдзень таму. І ну, там увогуле ніхто не... Там ні для каго ўжо няма ніякай перспектывы, акрамя грамадзянскай вайны і ўзброенага паўстання. Там ніхто ўжо нават, ну, з маіх знаёмых іншымі катэгорыямі не мысліць. Ва ўкраіне наша дыяспара застала. Это конкретна беларусы, якія засталіся ва ўкраіне. У мяне зараз не шмат там засталося знаёмых, мабыць, з усёй нашай вялікай там суполкі на пару тысяч чалавек зараз засталося 20-30. Усе сяброўкі зараз з ваеннымі сустракаюцца ў адносінах. Цікавая субкультура такая. Вось, але усе, канешне, моцна нацыяналізавались. Усе, канешне, працягваюць сачыць за навінамі з радзімы. Толькі яшчэ X2 навін за карупцыяй, зрадай, вайной і іншым. І вось там ужо увогуле не існуе іншай як бы логікі аб тым, што штосьці зменіцца вось само па сабе. І ну, я, на жаль, прытрымліваюсь кудысьці прыкладна тых жа як бы гісторый, і мне бывае як бы сумна вельмі і страшна, але як бы ёсць такая думка, што я магу проста, ну, мне там 32 гады, але я магу да гэтых зменаў нават і не дажыць, пабачыць іх. Так? І таму як бы я заўсёды абіраю яшчэ адзін дадатковы план, у якім як бы на маё жыццё не прыходзіцца вось гэтых зменаў, расійская імперыя не распадаецца. Да, нема там іншых ніякіх, ну, потому что я не ведаю, шмат, заўсёды вось пытаю у людзей, ну, вось вы ж не думаеце, што по тыпу смерць там дыктатара адразу, ну, это... І пераходнага перыяду. Ну, можна не паспець просто гэта пабачыць, і таму як бы будаваць вакол сабе як бы нейкую там сістэму устойлівую. І акрамя таго, каб не забываць сваю як бы гісторыю карані, да, я толькі, ну, 2 гады назад пачаў размаўляць на беларускай мове увогуле. Да? І як бы з аднаго боку, але з іншага боку я вывучыў, ну, як-ніяк і украінскую і польскую за гэты час. Таму як бы інтэгравацца ў новае гэтае, то, што табе жыццё дае, і, канешне же, паглыбляць сваю зацікаўленасць да таго, што было. Каб у цябе заўсёды было ну, як мінімум 2 плана, як ты робіш у тым выпадку і ў тым выпадку. І калі б я сабе ўяўляў, што ну, зрабіліся ну, хаця б такія умовы, што мяне мусара як бы не садзяць у турму, калі я вяртаюсь, хаця б мінімум такі, то я бы ўжо не захацеў. Ну, слухай, ну это мінімум, да, такі хаця б. То я ўжо не мыслю аб тым, як я вяртаюсь у Мінск, я магу сабе ўявіць толькі, як я вяртаюсь у Гомель, дзе я нарадзіўся. Таму што, ну,
як бы гэта тады ўжо будзе такая, ну, моцная мысль, дзе ты штосьці там намагаешься возраждаць, і я бы тады ўжо абіраў вось штосьці меншае. Слухай, ну я тебе запытаю хуценька, паводле гэтага, у мінулы раз, калі ты быў, мне таксама не падабаецца, ты сказаў такую фразу, ты яшчэ, Глеб яшчэ сказаў такім тонам, і потым, я думаю, гэты кавалак ставім, што ў мяне у пэўны там момант нейкія дрыжыкі пайшлі па руках. Ты сказаў, калі вы застаецеся ў Беларусі, перадайце праз плот нам сваіх дзяцей. Паспейце. Калі вы пабачыце, што ўжо кірпічык перад вашымі вачыма, паспейце перадаць дзяцей. Такі расклад таксама можа быць. Ты так лічыш яшчэ? Гэта адзін з гэтых напрамкаў, да? Адна з мажлівасцей, якая можа, ну, чым все можа скончыцца. Чым все можа скончыцца Паўночнай Карэяй і будаўніцтвам гэтай вялікай сцены. Яна ж будуецца. Ну, ўжо будуецца. Яна ж ужо будуецца. І заканадаўча, так. І, ну, я, канешне, памяншаю агрэсіўнасць сваёй рыторыкі, ну, як магу, таму што гэта ўсё, ну, ўсё адно, вось гэтая ўся агрэсія і тое, пра што мы кажам, яна ні да чаго не вядзе. Лепш прамаўчаць. Вось вы, напрыклад, хоць адзін каментар заставілі пад гэтымі пастамі пра нізкіс? Хтосьці з вас? Не. Я такі Чаму свой вы не напісала. запрасілі кагосьці, хто заставіў каментар? Таму што вось у мяне ўжо на гэты момант там увогуле няма, ну, ніякага нават жадання застаўляць... Катя пісала пост. Ну, ты кажаш, чаму мы не запрасілі таго, хто піша каментар, калі гэты каментар быў такі... Да хоць які. Таму што, ну, калі ён быў там не вельмі, як сказаць, ну, крыху скандальны, таму што, ну, шмат людзей, якія пішуць каментары такога кшталту, яны потом... ананімных аккаунтаў. Да, яны потом не прыходзяць. Я такое не паважаю. Даже, да, нават калі не з ананімных, яны потом не прыходзяць, каб казаць, это out of Я такое не паважаю. Ну, але это так. Я хацеў бы трохі вярнуцца да пытання, там, адносна таго, што рабіць, напэўна, каб не шырылася вось гэтая прорва паміж... Ну, мне проста падаецца, што гэта таксама пралягае ў нейкіх псіхалагічных практыках, таму што я сам так раблю. Ну, не заўжды гэта атрымліваецца, таму што эмоцыі, канешне, перабіваюць гэта ўсё. Трэба неяк разумець, што можна эмацыйна рэагаваць на тое, што адбуваецца ў Беларусі, не пагаджацца з людзьмі, якія знаходзяцца ў Беларусі, з іх пазіцыяй. Але мець у сябе пры гэтым сілу потым звярнуцца і папрасіць прабачэння за свае словы, папрасіць, ну, ці публічна гэта казаць, ці напісаць, ці пазваніць там кудысьці, ну, да чалавека і звярнуцца да яго. Ну, трэба трохі разумець, што патрэбна эмпатыя ў гэтай сітуацыі. Каб мы, калі ўсё ж такі дажывем да той сітуацыі гэтых пераменаў, што мы сапраўды не цалкам не ізаляваліся паміж сабой, не існавалі ў такіх непраніцаемых бурбалках ужо. Вось гэты, опять же, вяртаюся гэтай дыскусіі, гэтай абмяркоўванне, што этычна, што не этычна, што павінна быць, што не павінна быць, гэтыя спрэчкі. Опять же, ёсць меркаванне, што ўсё гэта лье воду на млын рэжыма. І так часта кажуць, што там, калі ты кажаш штосьці пра дым-сілы, ты льеш воду на млын рэжыма. Калі вы там спрачаецесь за грошы ці штосьці яшчэ там сярод дэмакратычнага там кола ці што-то, вы льеце воду на млын рэжыма і гэтак далей. Так вось, гэта цалкам нармалёва. Так, ну, па-першае, калі мы разганяем, хто як папіліў грошы і каго пасадзілі ў турму, гэта ўсё ж такі розныя расклады, і калі там без там другога можна было бы абысціся, без першага я бы не абыходзіўся. Але, ну, таксама вось такая ёсць думка, што можаце потом там выразаць ці што лепш пад любым гэтым пастом, дзе там асуждаюць, ці ён там застаўся, ці ён не з'ехаў, ці з'ехаў, не з'ехаў, можна заўсёды напісаць хуй мусарам. Калі вельмі хочацца нейкую думку сваю выразіць пад гэтым пастом і сваю эмоцыю. Чым там, ну, рэальна
за іншых людзей вырашаць, як ім там было патрэбна штосьці зрабіць. А наконт як бы спрэчак у дэмакратычным як бы, ну, у дэмакратыі гэта просто, ну, гэта, канешне, гэта must-have. Ну, а як без спрэчак? А як... Ну, у мастака Макса Осіпова ёсць некалькі лонгрыдаў вельмі добрых. Ну, памятаеце, гэта які з дыванамі. Пра беларускі срач. Ён так прыгожа піша пра срач і пра тое, як добра срацца, і пра тое, як гэта нармальна ўплывае на наш як бы стан, на нашу думку. Да. Усім раю. Не, мне падаецца, што гэта такая... Сёння все посрите с кем-нибудь. Не, ну толькі наконт палітыкі. Помылковая дихотомія адносно того, що ми нешта там на млин режима льем, тому що для режима нормальный стан гэта поўны контроль. Поўны контроль меркавання, права на выказванне. Калі б мы блілі на млын рэжыма вось гэтую ваду, у тым выпадку, калі мы ўвогуле маўчалі. Штосьці адбываецца дрэннае, ну, маўчым. Штосьці адбываецца добрае, таксама маўчым. Вось тады б гэта было сапраўды праца ў адныя варота. А калі мы гэта абмяркоўваем, гэта дадатковыя сэнсы, гэта нейкае усведамленне да тых людзей, якія гэта не абмяркоўваюць і пра гэта ўвогуле не думаюць. І гэта, наадварот, дадае нам новых неяк павлечёных, не забудзьце слова, людзей у такой у правільнае жыццё. Такое без аўтарытарызма. Ну, акрамя гэтага, калі ты з'ехаў, гэта ўсё адно дрэнна для рэжыма. Так, гэта яшчэ і дрэнна для ўсіх астатніх, хто застаўся, але калі ты з'ехаў, гэта, ну, anyway, дрэнна для рэжыма, проста рэжым не адразу гэта зразумеў, нібыта. Што яшчэ раз кажа пра тое, што апанент не вельмі, як бы, інтэлектуальным невялікім рэсурсам валодае, а вось фізічным валодае. Слухай, ну у мяне тут, не ведаю, я, можа, нейкі абмежаваны чалавек, мне просто не вельмі цікава, што там лье, ваду, куды там, на які рэжым, бо у мяне ёсць маё жыццё, мае прыярытэты, і я гэтым займаюся. А я нават не ўпэўнена, ці мы здольныя нават ацаніць дакладна, што менавіта, куды там палілося. Па-мойму, калі просто мы все будем просто імкнуцца да паляпшэння сваёй працы, з таго, што мы робім, сваіх бараў, сваіх выданняў, то вось так яно, вось гэта, я не ведаю, не цікава, што там лье на рэжым, не лье. Можа, прорве трубу рэжыма. Ну, можа, вось яно наадварот. Што рабіць, каб не было, мабыць, я не ведаю, вось... Нет, ладно, каб спрэчкі пускай застаюцца, мы ўжо вырашылі, што спрэчкі павінны заставацца. Ну, не ведаю, каб людзі выходзілі з турмы і, мабыць, не чыталі пра тое нейкія какие-то каментары, якія, мабыць, іх могуць расчараваць, дзе пішуць пра іх, што чаму вы то, чаму вы не, так, каб не было гэтых прэтэнзій. Ці каб людзі менш рызыкавалі, ці каб мы былі больш аптымістычнымі. Ввогуле, я не ведаю, можаце выбраць штосьці адно, можаце проста сказаць, што рабіць, каб стала лепей. Мне падаецца, што трэба быць шчырым, заставацца шчырым, і нават зараз, цяпер у сённяшняй сітуацыі, трэба вось гэты скіл шчырасці падвышаць максімальна і не баяцца, ну, казаць ты рэчы, якія цябе турбуюць, якія цябе жгуць знутры, але пры гэтым мець рэсурс, там, выбачыцца, вось, калі гэта нешта, твая думка у пэўным сэнсе дэструктыўная, каб ты мог не зруйнаваць гэты кантакт, гэтую сувязь з чалавекам, ці з грамадствам, ці з рознымі людзьмі агулам, а каб яны, наадварот, станавіліся больш трывалымі, такімі згуртаванымі, закалённымі, вось. І тады, мне падаецца, гэта будзе нармальным такой стратэгіяй для жыцця ў нашых сённяшніх такіх складаных умовах. Ну і не забывацца пра эмпатыю, безумоўна. Ну да, ведаеце, ўжо лепш, што пасля гэтага кейса шмат хто зразумеў, што victim-blamingам ніяк не дапамагчы ахвяры.
што калі патрэбна заставіць свой каментар ананімна ці не ананімна, можна, я паўтарусь, заўсёды напісаць штосьці дрэннае пра мусароў, таму што гэта яны вінны ў першую чаргу ў гэтым. А яшчэ я лічу, што ўжо стала лепш ад таго, што мы зразумелі, карыстаяся вопытам нашых украінскіх партнёраў, што калі табе вельмі дрэнна і штосьці вельмі табе абурае і выклікае ў табе негатыўныя эмоцыі, то можна іх ужываць, каб папрацаваць яшчэ крышачку і зрабіць данаты тым людзям, якіх ты асабіста ведаеш, ва ўкраіне, ва Беларусі, я не ведаю, ці яшчэ дзесьці, і зрабіць штосьці рэальна карыснае, мне вось дапамагае. Я, можа, і працягну гэтую думку, Конечно. бо сапраўды тое, што я б хацела хіба адзначыць, мне здаецца, вельмі важна умець накіроўваць свае эмоцыі, сваю энергію. Тому што калі ты бачыш гэтыя навіны пра нізкіс, вядома, яны выклікаюць шмат эмоцый. І вось тут гэта той момант такой свядомасці, на каго ты, куды, што мы робім з гэтай энергіяй. Можна сапраўды камусьці заданаціць, падтрымаць, штосьці зрабіць ці рублём, ці каго, не ведаю, пайсці суп там прыгатаваць для бездомных. Таксама гэта можна так выкарыстаць эту энергію. Ці мы ўсё ж такі накіроўваем яе і разбураем, абвінавачваем, неяк інакш, що там бачым у них нейкіх д'яблаў. Менавіта вось кіраванне, свядомасць уласных пачуццяў сваёй энергіі. Што мы з ёй робім? Тому што, в прынцыпе, энергія, яна нейтральная, яна проста ёсць. Вось у меня ёсць вот эта злосць, я злуюся. Але ці я накіроўваю на нізкі, ці пішу я проста в інтэрнэце, і, вы ведаеце, это ж напісаў в інтэрнэце, і энергія, яна слілася. А можна ж гэтую самую энергію, да хоць вон пайсці прыбраць. Гэта таксама хорошае. Там, дзе чыстенька, там і ў галаве чыстенька бывае, так часам дзейнічае. Так што вось, ну, мне здаецца, што так, гэта все, нават тыя срачы, гэта ўсё для нас магчымасць паназіраць за сабой, паназіраць за грамадствам, зрабіцца больш эмпатычнымі і можа вынесці нейкія ўрокі на будучыню. Так што я рада. Добра. Дзякуй, сябра, цікавая размова, душэвная. Дзякуй. Дзякуй за магчымасць паціснем ручкі. Сябры, дзякуй, што даглядзелі да канца. Пішыце ў каментарах вашы меркаванні і дапамажыце распаўсюдзіць гэты відос, бо мы абмяркоўваем насамрэч важныя тэмы.